Прывітанне, сябры! Расійскі Пёрл-Харбор. Так уже называюць сённяшнюю маштабную украінскую атаку на расійскія цягнікі і аэрадромы. Вы глядзіце студыю Белсат, з вами Віталь Цыганкоў. Пра гэтую галоўную падзею дня ды іншыя тэмы ў нашай праграме цягам бліжэйшай гадзіны. Іншыя тэмы. Путин публічна сцебецца з Лукашэнкі, той не осмеливается отказывать. Лукашенко, собственно, сделал все-таки ту ошибку, которую вынудил его Путин сделать. То есть, если под Путина человек прогибается полностью, то Путин на нем потом пляшет, не останавливаясь. Сёння сусветны дзень абароны дзяцей. У Беларусі пабіты гістарычны мінімум па нараджальнасці. Угаворы рэжыму нараджаць не працуюць. Государство и власти нынешние, они действуют по таким прежним советским меркам и продолжают думать, что дети – это их собственность. Силовики хвалятся, нібыта вылечили калістарнікаў пра платформу «Новая Беларусь». На самой справе они просто опубликовали открытые дадзеныя белорусского бизнеса за межой. Разберемся у эфиры с Павлом Либером. Сейчас, вот глядя на эту историю, становится понятно, что была достаточно такая хорошая подготовительная работа для того, чтобы приблизиться к проекту. А пачынаем наш выпуск з надзвычайнай аперацыі украінскіх вайскоўцаў Расіі. Пад атаку патрапілі адразу 4 ваенныя аэрадромы ў Разанскай, Мурманскай ды Іванаўскай абласцях. Менавіта сёння ў Расіі адзначаецца дзень вайскова-транспартнай авіяцыі. Паводле украінскай службы BBC пашкоджана каля 40 самалётаў. Аперацыя, якую назвалі «Павуціна», нанесла Расіі шкоду больш як $2 мільярды. Еще один летит. Где? Гукі дронаў, выбухі і клубы чорнага дыму. У Мурманской области России заявили про массовую атаку дронов. Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще. Подле информации российских медиа, беспилотники вылетели с фуры, якая стояла на заправцы при уезде у Оленегорск. Як мяркуецца, яны скіраваліся до аэродрому Оленье, где базуются стратегичные бомбовальники. Дроны взлетают из КамАЗа прямо на заправке. Кіроўцу фуры затрымалі, паведамляе проект «База», а жыхарам забараняюць пакідаць горад. Разам з тым, губернатар Иркутской вобласці заявіў, што пад масаваны абстрэл трапіла вайсковая частка, што размешчаная за амаль 2000 кіламетраў ад зоны баявых дзеянняў ва ўкраіне. Дроны заўважылі ва Усольскім раёне, дзе месціцца ваенны аэрадром «Белая». Таксама пра атаку БПЛА заявілі і ў Разані. Губернатар паспеў паведаміць пра траплянне ў жылы дом. Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Оба ни с того ни с сего, с чего техника дошла. Подле информации РБК Украина, налеты дронами здзейснілі па самолетах, якія бамбуюць украінскія гарады. Знішчаныя ці пашкоджаныя 41 борт расійскай стратэгічнай авіацыі, самолеты Ту-95 і Ту-22, ды радыёлакацыйны А-50. Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація. Можна казаць пра ледзь не палову усіх расійскіх самалётаў падобнага тыпу. Вядома, што самалётаў Ту-95 розных мадыфікацый у Расіі ёсць каля 50-60 штук. Што тычыцца самалётаў А-50, якія ўжо раней былі на прыцэле украінскіх атак, гэта самалёты дальняй радыёлакацыйнай выведкі, так званы ДРЛО А-50. Яны вельмі рэдкія, вельмі каштоўныя. Па украінскіх звестак у Расіі іх засталося ад 6 до 9 штук. І калі хаця бы 1-2 з іх былі атакаваныя, гэта вялікае дасягненне. Расія не прадукуе гэтых самалётаў. Самолет Ту-95, іх пересталі прадукаваць.
То бок страта, калі ты знішаеш такога тыпу самалёт, гэта ты яго знішаеш назаўсёды. Як паведамляе грамадскі са спасылкаю на крыніцы ў службе бяспекі Украіны, падрыхтоўка аперацыі «Павуціна» доўжылася 1,5 года. Ударныя беспілотнікі схавалі ў паддашах дамкоў лецішчаў. Кіраванне дронамі адбывалася дыстанцыйна. І, як зазначыла крыніца выдання ОСБУ, усе датычныя да ажыццяўлення аперацыі цяпер на тэрыторыі Украіны. Я цікаўлюся адмыслова падобнымі аперацыямі ў 20 стагоддзі, чытаю кнігі пра дзеянні амерыканскіх спецслужб па ўсім свеце, і я не магу згадаць чагосьці падобнага. Тое, што украінцы зрабілі сёння, атакуючы расійскія самалёты звышкаштоўныя на адлеглых у тысячы і тысячы кіламетраў аэрадромах ад мяжы з Украінай, нельга параўнаць з нічым. Нема аніводнай аналогіі падобнаму удару. Я думаю, што гэта аперацыя, нягледзячы на завяршэнне такой ці іншай расійска-украінскай вайны, увойдзе ў падручнікі і стане адной з самых дзёрзкіх аперацый у гісторыі. Паведамленні ж пра затрыманне у СБУ назвалі, цытата, «пастаноўкаю для ўнутранай аўдыторыі». Александр Барасенко, Белсат. Але ж не толькі самалёты. У ноч на нядзелю ў 2 рэгіёнах Расіі адбыліся катастрофы з цягнікамі. У Бранскай вобласці непадалёк ад мяжы з Беларусю абваліўся аўтамабільны мост, пад якім у гэты момант праязджаў цягнік. Загінулі 7 чалавек, больш за 60 пацярпелі. Пазней бранскія чыгуначнікі выявілі яшчэ адно пашкоджанне рэек каля гораду Унеча. З-за інцыдэнтаў на Браншчыне беларускі цягнік Анапа-Менск быў накіраваны ў аб'езд праз Смаленск. Беларускія грамадзяне, паводле інфармацыі МЗС, не пацярпелі. Пазней яшчэ адзін мост абваліўся ў Курскай вобласці. Па ім у гэты момант праязджаў грузавы цягнік. Мяркуецца, што абодва масты абваліліся праз падрыў апораў. Адметна, што следчы камітэт Расіі скарэктаваў навіну пра абрушванне і прыбраў адтуль словы пра падрыў. Сённяшнюю маштабную спецаперацыю украінскіх службаў нашым калегам з рэдакцыі «Вот так» пракаментаваў Уладзімір Жэмчугоў, удзельнік руху супраціву на Донбасе. Ён кажа пра тое, як менавіта варта трактаваць гэтыя атакі. Сегодня проведена украинскими спецслужбами масштабная операция, которую можно назвать «принуждение России к миру». Это произошло именно сегодня в нескольких регионах, как на оккупированной территории, так и на территории России. Сегодня, на сегодняшний день была проведена вот одна операция на территории Запорожской области, оккупированная временно, в Брянской, Курской области. Были поражены 4 военных аэродрома, была поражена в Мурманской области, в Североморске, военная база морская. Масштабная такая операция, которая, я уверен, войдет в учебники всех спецслужб мира под названием «Принуждение России к миру». Сегодня специально, именно сегодня, перед переговорами Украины и России в Стамбуле, это было показано Путину, чтобы он понимал, да, у нас не столько много пехоты, как у России, но у нас в наших руках высокие технологии, и Путин не руководит на своей территории, на территории России, там руководят наши спецслужбы. Тым часам в Расіі на найвышэйшым узроўні фактычна кпяць з Лукашэнкі і яго немагчымасці забяспечыць сваю краіну бульбай. І гэта толькі частка прыкладаў прыніжання стаўлення да свайго найважнейшага і самага адданага саюзніка. Што адбываецца ў тандеме Лукашенко-Путін, разбіраўся Антон Бяздольны. Путин на сустрэчы з бізнес-куламі жартуе пра Лукашенку ў Беларусі бульбу. Конечно, можно в Беларуси картофель закупать, они там большие специалисты по картошке, но свою тоже неплохо имеют. Так что... Он там закончился. А? Он там закончился. Как закончился? В Беларуси. Там Александр Григорьевич совещание проводит. Максим говорит, что картофель в Беларуси закончился. Что-то такое. Лукашенко нервуется и на полном серьезе комментуя путинские слова. Чего-чего, но картошку мы выращивать умеем. Надо вырастить столько, чтобы хватило нам и России. Надо помочь братьям-россиянам, но и потом это же не благотворительность.
Пазней Пуцін працягнуў балючую для Лукашэнкі тэму харчовай сітуацыі ў краіне. Быццам падчас іх апошняй тэлефоннай размовы Лукашенко прызнаўся, што ўсю беларускую бульбу прадалі ў Расію. Лукашенко, собственно, сделал все-таки ту ошибку, которую вынудил его Путин сделать. То есть, если под Путина человек прогибается полностью, то Путин на нем потом пляшет, не останавливаясь. Он уже ведет себя вот так отвратительно, с вот этими своими отвратительными дедовскими шутками КГБшника, с вот таким уничтожением человека моральным, с подавлением его, потому что Путин вот почему-то считает, что это эффективно. Гэта не адзіны прыклад такога стаўлення да свайго саюзніка. 27 траўня Владзімір Зеленскі абвінаваціў Пуціна, што той здзекліва зацягвае перамовы, прапаноўваючы Беларусь як пляцоўку і пасярэдніцу, звяртае ўвагу, што сам Лукашенко нават не пракаментаваў вынікаў сустрэчы ў Стамбуле. Для Лукашэнкі вось гэтая беларуская незалежнасць гэта не пытанне некага патрыятызму, а гэта пытанне гаранты для яго асабіста, бо ён жа сваю моц, свае гаранты і сваю ўладу ад беларускай незалежнасці не аддзяляе. Асабліва непрыемным для Лукашэнкі і ягонай прапаганды стаў парад перамогі ў Маскве 9 траўня. Пачалося з таго, што Лукашэнку паўсюль дэманстратыўна садзілі побач з прэм'ер-міністрам Арменіі, з якім у яго даўняя публічная канфронтацыя. Нават на трыбуне Колю Лукашэнку Путін пасадзіў бліжэй да сябе, чым бацьку. У Лукашенко тоже есть какие-то возможности Путину каким-то образом ответить. Я уверен в том, что он попытается, какие-то путинские секретики сдать туда, куда надо, потому что Лукашенко понимает, что жизнь еще может впереди долго, и что дети у него есть. И я думаю, что здесь сейчас открывается большой простор для деятельности тех организаций с, теми людьми, которые могут подбирать ключики к вот таким вот униженным и оскорбленным. Найбольшым ударам па лукашэнкаўскаму самалюбству стаў артыкул даўняга набліжанага журналіста Пуціна Андрэя Калеснікава. Той выдаў з'едлівае апісанне прыгодаў Лукашэнкі ў Маскве, якое праілюстраваў вельмі непрывабным здымкам кіраўніка Беларусі. Артыкул выклікаў шал у беларускай прапаганды. Калеснікаў нават папрасіў прабачэння, але толькі за адзін нязначны факт, які сапраўды сказіў. Антон Бяздольны, Белсат. Ну што ж, а цяпер сённяшнюю атаку украінскіх сілаў на расійскую авіяцыю, а таксама адносіны Менска і Масквы мы абмяркуем з гасцямі нашай студыі. Гэта Александр Морозов, расійскі палітолог. Добрый вечер, Александр. Здравствуйте. І Валер Кавалевскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Валер, прывітанне. Добрый вечер, Віталь. Ну і першае пытанне Александру. Скажу нашим гледачам, што Александр вельмі добра разбіраецца ў беларускай тэматыцы і разумее беларускую мову. Александр, вы недавно пісалі в Фейсбуку такі даволі грунтоўны тэкст, якім каментавалі у тым ліку іншыя палітолагі. Этот тэкст адрэагавалі Пастухова, іншыя. І вы заявілі, што перамовы ў сённяшняй сітуацыі явна праваліліся і варта чакаць доўгай вайны бескампраміснай. І выглядае, што сённяшнія падзеі толькі пацвярджаюць вашы высновы. Пасля таго, як Украіна атакавала расійскія аэрапорты, здаецца, што Киев вырашыў проста сказаць, воевать так воевать, ці не так? В любом случае, еще до сегодняшних событий, то есть до атаки на российские военные аэродромы, было ясно, что произошло распадение двух линий, то есть переговоры или консультации о возможных переговорах, они идут и могут продолжаться дальше, и раунд за раундом. И это одна линия, никак не связанная с реальной перспективой мира. А вторая линия – это военная эскалация. И она идет своим ходом, независимо от того, что происходит в этих консультациях. Поскольку сами консультации о возможном перемирии действительно зашли в тупик. И может быть, какой-то прорыв произойдет в ближайшие дни, 2 июня, но, как видно по комментариям многим и по многим инсайдерам, никто не ждет от завтрашнего возможного 2-го раунда чего-то, что существенно приблизит перспективу перемирия. Так что да, эскалация, и она идет по нарастающей. Александр, а якім, по-вашаму, может быть адказ России? Сёння дружно российские правоенные блогеры пишут про провал, про Пёрл-Харбор и просто потребуют крови, потребуют резкого отказу. Ці стаецца, скажем, Кремль закладником таких потребований, ці у его могут быть іншыя мотивы?
Но ведь дело в том, что Кремль, как, собственно, мы знаем, выходит на эти переговоры с пакетом требований, которые не являются вообще сколько-нибудь разумными и рациональными для ведения переговоров в направлении перемирия. Поэтому, с моей точки зрения, поедет ли российская делегация завтра на эти переговоры или будет какой-то демарш, от этого, так сказать, ничего не изменится, потому что пакет требований Кремля известен, и там нет никакого компромисса. Но при этом я считаю, что, несмотря на эти публикации сегодня российских блогеров, Кремль собирается продолжать переговоры. И это хорошо видно, в первую очередь, по официальной реакции на происходящее. И Министерство обороны, и Следственный комитет очень аккуратно в своих публикациях занижают публичную значимость произошедшего. Не заявляют о том, что там мосты подорваны диверсионными группами украинскими, все это взято за скобки, а просто пишут «подрыв». Занижают последствия ударов по военным аэродромам. И, как правильно обратил внимание один из российских политологов Михаил Виноградов, если смотреть сегодня официальные новости на российском телевидении, то там практически ничего не сообщается вообще про военные аэродромы, а подрыв мостов просто минимизирован и сведен целиком только к гуманитарной теме, как действует служба МЧС и так далее, но ничего не говорится об Украине. Ось так, цікава. Добра. Наступнае пытанне Валеру Кавалевскаму. Валер, відавочна, што Лукашенко даўно меў мару, каб гэтыя перамовы, магчымыя перамовы пра замірэнне адбыліся ў Беларусі, але, здаецца, з цягам часу ўсё больш Кремль просто ігнаруе і гэтыя пажаданні афіцыйнага Менску. І памятаеце, быў цікавы эпізод, калі ў Пуціна спыталі, а як будуць на перамовах адстойвацца інтарэсы Беларусі? Ён так здзівіўся, маўляў, якія ж інтарэсы Беларусі. Па-вашаму, што вось гэта кажа пра сённяшнюю, скажам, адносіны Лукашэнкі і Пуціна? Ну, найперш я б нагадаў яшчэ, што Кремль некалькі месяцаў таму пасля інтэрв'ю Лукашэнкі амерыканскаму блогеру адгукнуўся досыць станоўча на ідэю таго, што перамовы маглі прайсці ў Менску. Іншая справа, што ўсё ж такі гэтае рашэнне не можа прымацца аднаасобна Расіі, хаця на сённяшні дзень у Расіі ёсць важны саюзнік у асобе Трампа, і можна было б дасягнуць гэтага рашэння, але тым не менш без уліку меркавання Украіны гэта было б вельмі складана зрабіць. Але тут я хацеў бы ўсё ж такі правесці паралель з папярэднімі выбарамі па Украіне, якія адбываліся ў Беларусі ад 2014 года. І я нагадаю, што вы маеце на ўвазе, вы гаварыліся не выбарамі, перамовамі. Да-да. Даруйце, да, перамоўны працэс, які адбываўся ў Менску па Украіне, і тыя перамовы насамрэч яны дазволілі Беларусі захаваць, замацаваць свой нейтралітэт у тым канфлікце. Яны сталі пачаткам для нармалізацыі, працэсу нармалізацыі адносінаў паміж Мінскам і еўрапейскім звязам і Захадам увогуле. Ну і, в прынцыпе, гэта мела даволі станоўчыя наступствы для Беларусі. Самае галоўнае тое, што Мінск быў у тым становішчы, калі ён павінен быў захоўваць сваю такую нейтральнасць перад Крамлем, ну і Кремль не спрабаваў цягнуць яго на свой бок. Так, Валер, але памятаем, што спачатку, пасля 2014 года, пасля Донбасу і Крыма, была спачатку пазіцыя Менску, якая была больш-менш нейтральная і неявна прарасійская. Зараз сітуацыя зусім іншая. Зараз Менск, відавочна, прарасійская пазіцыю мае ва ўсіх ваенных пытаннях. Хіба гэта не, ну, скажам, не адмаўляе цалкам магчымасць, што Менск можа стаць пляцоўкай для такіх перамоваў? Ён не нейтральны ўжо даўно. Так, дзякую, Віталь, што дапоўнілі мой адказ. Сапраўды, менавіта гэта на сённяшні дзень удзел Мінска ў вайне супраць Украіны робіць фактычна немагчымым. Але калі зноў жа тэарэтычна разглядаць магчымасць правядзення такіх перамоваў Беларусі, то гэта было б на карысць нацыянальным інтарэсам Беларусі, якія для Пуціна фактычна не існуюць. Я здзіўляю, што, ў прынцыпе, можа быць такая пастаноўка пытання пра нейкія там нацыянальныя інтарэсы Беларусі. Але, канешне, для Лукашэнкі пытанне таго, як скончыцца вайна, якія будуць дамоўленасці, яно крытычна важнае. Таму што калі перамовы гэтыя скончацца умоўнай перамогай Расіі, то Беларусі тады трэба будзе адзін на адзін
нейкім чынам размаўляць з Пуціным, які зноў жа будзе на некай хвалі поспеху, яму захочется гэты поспех развіць гэтую дынаміку. Таму пытанне такое неадназначнае. Я б не сказаў, што нам тут з нашага боку, з беларускага боку гэтая перспектыва была б залішняй, але яна на сённяшні дзень немагчыма. Дзякуй, Валер. Пытанне зноў Александру Морозову. Недавно было абвешчана, што вот гэтыя страшныя вучэнні, якія ўвесь час палохаюць беларускіх суседзяў, захад, яны пройдуць не ў такім маштабе, як адразу лічылася, і пройдуць, як заявіў афіцыйна беларускі бок, даволі далёка ад мяжы Беларусі з заходнімі краінамі. Чым вы это патлумачылі? Гэта Лукашенко праціснуў неяк так, сваю самастойнасць праявіў? Ці гэта Кремлю, в принципе, трэба, бо цяжко уявіць, што такое решение Лукашенко мог бы принять без сгоды с Москвой. Я, честно говоря, думаю, что сообщения, которые идут со стороны Кремля и со стороны Минска о том, что военные учения, намеченные на сентябрь, и которые будут проведены в сентябре, эти сообщения занижают масштаб и, собственно, и саму схему этих учений. Сейчас это мало о чем говорит. И вот почему. Потому что эти учения сыграют большую роль после саммита НАТО в Гааге. Во-первых, впереди саммит в конце июня, то есть меньше, чем через месяц, саммит в Гааге. Он, конечно, повлияет очень сильно на всю риторику и Путина, и, соответственно, Лукашенко, и вообще на всю проблематику действий Кремля вместе с Лукашенко на восточном фланге НАТО. Это первый важный момент. И после этого, после саммита, в зависимости от его исхода, возможно, мы увидим сообщение вовсе не о том, что 13 тысяч военных будет участвовать в этих учениях, а наоборот, увидим сообщение о том, как Кремль вместе с Лукашенко планирует гораздо более масштабное и более сложные учения, чем сейчас анонсируется. А второй важный момент заключен в том, что все-таки я не исключаю того, что и сейчас еще сам Владимир Путин не решил для себя, где и как он закончит или оборвет переговоры с Трампом, и ему это не ясно до конца. И поэтому не афишируется слишком сильно масштаб учений и масштаб той угрозы, которую они могут создавать. Но как только окончательно прервется переговорный трек, не знаем, когда это произойдет, 2 недели дает Трамп на это или 2 месяца, посмотрим. Но, тем не менее, как только это произойдет, то сразу можно ожидать, что карта этих военных учений начнет разыгрываться совершенно по-другому Кремлем и неизбежно и Лукашенко тоже. Зразумела, дзякуй. То бок на сёння тут Менск, што называецца, муціць ваду, але не толькі ў гэтым пытанні. Валер, вам задаю пытанне. Пытанне з ядзернай зброі па-ранейшаму застаецца нейкай містыкай, загадкай. Недавно афіцыйныя украінскія асобы заявілі, што няма яе в Беларусі, і толкам не было пацверджанняў ні ад каго, акрамя саміх беларускіх чыноўнікаў. Па-вашаму, так все-таки Лукашенко так і не атрымаў ядерную зброю? Чаму яны так смела заяўляюць, што она ўжо ёсць в Беларусі? Ну так, сапраўды, ніводная з аўтарытэтных крыніц, ні заходнія спецыялісты і ўрады, ну цяпер і украінцы, ні ўласна беларускія крыніцы, якія займаліся гэтым пытаннем, у тым ліку і беларускі гаюн, не пацвярджалі таго, што на тэрыторыі Беларусі былі прыкметы размяшчэння ядзернай зброі. Разам з тым, апошнім часам былі нейкія паведамленні пра тое, што можа развівацца нейкая інфраструктура гэтаму прысвечана. Мы ведаем таксама, што прайшлі абучэнне пілоты тым, каб кіраваць самалётамі з падвесным абсталяваннем для ядзернай зброі, што ёсць адпаведныя самалёты на тэрыторыі Беларусі. Так што ёсць все ж такі нейкія падрыхтоўчыя элементы, якія вядуць у той бок. Але мне здаецца, што для Расіі па-ранейшаму размяшчэнне ядерной зброі ў Беларусі, якое па-ранейшаму не вырашана пытанне кантролю, хто кантралюе гэтую зброю, хто і карыстаецца, яно па-ранейшаму застаецца рызыковым. Нагадаю таксама, што ў пагадненні аб гарантыях бяспекі для Беларусі паміж Расіяй і Мінскам, падпісана ў снежні мінулага года, ёсць асобны пункт пра тое, што на тэрыторыі Беларусі могуць размяшчацца ядзерныя сілы расійскія, яны могуць выкарыстоўвацца з тэрыторыі Беларусі. Так што я б тут все ж таки не адкідаў цалкам гэтую верагоднасць, але на сённяшні дзень пакуль што гэта застаецца такім рытарычным прыёмам з боку Мінска, і яно больш падкрэслівае слабасць пазіцый, бо ім трэба карыстацца фактычна такім аргументам віртуальным, то бок у нас то ёсць, то няма гэтай зброі.
Але мы будзем карыстацца гэтым аргументам дзеля таго, каб запужваць, дзеля таго, каб ціснуць, дзеля таго, каб паказваць яшчэ некую перспектыву эскалацыі. Дякую, Валер. Апошняе пытанне па хвілінкі абодвум гасцям. Александр, ну вось то, што мы бачылі ў сюжэце, гэта, ну, скажем, іранічныя, альбо, можа нават сказаць, здзеклівыя выказванні Пуціна там пра Бульбу, пра Лукашэнку. Здаецца, раней Лукашенко, памятаем за всю гісторыю адносінаў, больш рэзка адказваў. Мог на Пуціна в адказ нешта нагаварыць, на Расію, а зараз ён так вельмі, скажем так, баіцца адказваць. Гэта, па-вашаму, нешта сведчыць пра адносіны, нейкія новыя матывы? У іх пэўны час быў медовы месяц, зараз ужо яго няма? Ці не трэба перабольшваць? Если я коротко ответить, я бы считал так, что, ну, во-первых, да, мы хорошо видим, что Лукашенко стареет, это очевидно, и его энергия слабеет, это, несомненно, хорошо видно. Но дело не только в этом, а дело в первую очередь в том, что в самом факте войны. Война не останавливается, идет по нарастающей. И, с одной стороны, Лукашенко и Беларусь вместе с ним очень зависит и от российской экономики, и от самой войны, и от всего этого. А с другой стороны, собственно, проблема в том, что вне всего этого контура взаимодействия с Россией Лукашенко не может никуда пойти. У него нет никаких опций, даже тех, которые бывали у него в прошлом, когда он мог маневрировать сколько-нибудь эффективно между Европой, Китаем, допустим, и Москвой, и как-то использовать свой вес в постсоветском пространстве. Война уничтожила все это для него. И поэтому, да, он предоставлен в большой степени как бы Путину, гораздо больше сегодня, чем раньше. И это, конечно, видно и по нему, и по тому, как он строит свое общение с Путиным. Дякую, Александр. Валер, ну, я ведаю, вы не раз выказваеце, што якраз для маневра яшчэ ёсць нейкія магчымасці. Лукашенко спрабуе гэта зрабіць, але ці ёсць у яго нейкія рычагі для гэтых маневраў? Ну, я тут погоджуся з Александром. Конечно, это залежнасць Лукашэнкі на сённяшні дзень несупаставіма з тым, як выглядалі гэтыя адносіны да 2020 года. На сённяшні дзень у Лукашэнкі вельмі няшмат засталося гэтага прастору. Ўсё ж такі нейкія прыкметы суверэнітэта застаюцца, і можна было б рабіць больш, але гэты страх перад тым, што Пуцін можа нейкім чынам падціснуць гайкі, ён даволі выразны. І зноў жа калі мы глядзім і ацэньваем адносіны паміж Лукашэнкам і Пуцінам як міждзяржаўныя адносіны і адносіны паміж людзьмі, мы бачым толькі вярхушку гэтага айсберга, а што пад вадой для нас не бачна. І таму вось гэтыя пікіроўкі, гэтыя абмены нейкімі сігналамі, мы можам да канца іх не разумець, што адбываецца ў іх, што ў іх на павестцы дня па-сапраўднаму, бо афіцыйныя паведамленні яны досыць агульныя, і з іх не заўсёды можна зразумець глыбіну гэтых адносінаў. Я думаю, что в любым выпадку ни для Путина, ни для Лукашенко сегодня не до жартов, не до бульбы. После сегодняшних атак это будет довольно серьезный сигнал того, что Россия уразливая, что Россия не такая мощная, как она хотела показать. Это будет впливать и на мирный процесс, на переговорный процесс, ну и на то, как международная супольнасць падтрымлівае Украіну ў гэтай барацьбе. Дякую гасцям Белсата. Галоўную падзею дня, а таксама цяперашнюю стадыю адносінаў паміж Лукашэнкам і Пуцінам мы абмяркоўвалі з Александром Морозовым, расійскім палітолагам, і Валером Кавалевскім, кіраўніком агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Сёння сусветны дзень абароны дзяцей, і мы узгадаем пра катастрафічную дэмаграфічную сітуацыю ў Беларусі. Летась нарадзілася найменш дзяцей за часы незалежнасці, а агульная колькасць дзяцей за апошнія 25 гадоў скарацілася больш, чым на чвэрць. Якія прычыны і якія наступствы гэтага, распавядзе Аліна Скрабунова. Александр Григорьевич, я абсолютно адекватный, непьющий человек. Пожалуйста, помогите мне вернуть моих детей. Они не должны были попасть в приют, при том, что у них есть мама. Гэтае відэо ў сваім тыктоку апублікавала мінчанка Айшэ Пілумян. 5 гадоў таму былы муж праз суд забраў дзяцей сабе. Цяпер жа камісія ў справах непаўналетніх праз адсутнасць догляду за імі пазбавіла яго бацькоўскіх правоў. Вярнуць дзяцей самастойна Айшэ не можа. Нужно честно сказать, да, что государство и власти нынешние, они действуют по таким прежним советским меркам, и продолжают думать, что дети – это их собственность. Да? Что детьми также распоряжаются, должны в первую очередь распоряжаться государство, а не непосредственно
родители. Сёлета 19 тысяч беларускіх дзяцей лічацца ў сацыяльна небяспечным стане. Летась іх было болей на 4 тысячы. Сярод прычынаў пастаноўкі на ўлік, як і маральны лад жыцця, гэтак і беспрацоўе бацькоў цягам 3 месяцаў, а таксама прыцягнення да адміністратыўнай адказнасці. Дзяржава кантралюе дзяцей не толькі ў сем'ях. Асаблівая увага надаецца ідэалагічна-патрыятычнаму выхаванню маладога пакалення ў навучальных установах. Дети нуждаются в защите от пропаганды, которая валится на них всюду, и в системе образования, и начиная там с детского садика. Пад пагрозай самое дзяцінства. Нягледзячы на дзяржаўныя праграмы падтрымання і заахвочвання да мацярынства, летась, паводле афіцыйных звестак, у Беларусі нарадзілася менш за 59 тысяч дзяцей. Гэта ўдвая меней, чым 10 гадоў таму, і ўвогуле гістарычны мінімум. Чыноўнікі праблемы не хаваюць, але прычыны бачаць выключна агульнасусветнай тэндэнцыі. Когда общество становится более развито, материальный достаток увеличивается у людей, благосостояние увеличивается. Конечно, многие принимают решение о том, что надо повременить создавать семью, рожать детей. Разом з тым у Беларусі ёсць свая асаблівасць. Трэба зрабіць тое, каб людзі не уцякалі з Беларусі, каб моладзь не ставіла сабе задачу перш за ўсё пры любой магчымасці з'ехаць і, напрыклад, нараджаць дзяцей у іншых краінах, каб яны там станавіліся грамадзянамі іншых краін. У выніку палітычнага і эканамічнага крызісу з краіны пасля 2020 года выехала каля 600 тысяч человек. Збольшага гэта моладзь ці людзі з дзецьмі. Когда я приехала в Польшу, узнала, что только в Польше проживает 31 тысяча белорусских детей. Это те, которые официально зарегистрированы. Для меня был такой шок, и плюс вот это вот все. У меня только один вопрос: а у Беларуси есть будущее вообще? У будучыні нізкая нараджальнасць прывядзе да эканамічных праблемаў. Выданне «Беларусы і рынок» падлічыла, што праз 20 гадоў працоўных у Беларусі будзе ў 2 разы меней, чым пенсионеров. Девчонки рожать не хотят. Сейчас мы будем думать о новых мерах поддержки многодетных и прочих семей. Гэтак чыноўнікі разглядаюць магчымасць платнага дэкрэтнага адпачынку і для мужчынаў. Аднак, як зазначае гендерная даследніца Ірына Сідорская, захады, якія робяць улады для падтрымання сем'яў, ужо састарэлі. У краіне трэба ствараць даступную інфраструктуру, больш садкоў, ясельных групаў, паліклінік, ды змяняць эканамічна-палітычныя умовы, каб людзі пачувалі сябе ў бяспецы і упэўненымі ў заўтрашнім дні. Аліна Скрабунова, Белсат. А як жывуць і чаго патрабуюць беларускія дзеці ў эміграцыі? Пра гэта ў Міжнародны дзень абароны дзяцей разважалі ўдзельнікі сённяшняй адмысловай акцыі ў Варшаве. Мерапрыемства наведала Аліна Скрабунова. Штотыдзень у Варшаве ля помніка Мікалая Каперніку беларусы праводзяць акцыю ў падтрыманне палітвязняў, палітуцікачоў і супраць дзеючага рэжыму Лукашэнкі. Сёння, Міжнародны дзень абароны дзяцей, пікет прысвяцілі акурат маладому пакаленню. Усіх маленькіх удзельнікаў акцыі чакалі салодкія падарункі, цацкі і забаўкі. Арганізатары запрашалі на імпрэзу ўсіх беларусаў Варшавы. Аднак збольшага прыйшлі былыя палітычныя вязні і уцекачы. Адна з іх Антаніна Канавалова, якую рэжым Лукашэнкі на 4,5 гады разлучыў з яе непаўналетнімі дзецьмі. Увесь гэты час дзеці былі разам з бабуляй Галінай у Варшаве. Дети, особенно которые лишены родительского внимания, родительской заботы, они чувствуют эту поддержку. И у меня дети во многих интервью говорят слова благодарности тем, кто их поддерживал и кто их помогал. Даже подарив какую-то открытку или подойти и сказать какое-то слово на акции, либо просто при встрече, что мы рядом, что ваша мама скоро вернется. Арганізатары акцыі, Беларуская асацыяцыя палітвязняў даволі і варшаўскі шэлтар для рэпрэсаваных добра ведаюць пра цяжкасці, з якімі сутыкаюцца дзеці ў Беларусі і эміграцыі. Наши дети распавядаюць, маленькі Ягорка рассказываў, як ён маці пад аўтаматам рабілі ператрус у хаце. Гэта малы рабёнак 5 год рассказываў. І гэтых сітуацый, гэтай гісторыі у мяне настолькі шмат. Я ведаю, колькі гэта болі. І дзеці, самае страшнае, што дзеці не хочуць туды вяртацца, бо яны баяцца. У іх Беларусь гэта страшна. Для дзетак падрыхтавалі невялікія сюрпрызы, ласункі і забаўкі. Это все, это что нам дослали, вон целая великая там сумка стоит, мягкие игрушки, мягкие цацки.
Гэта нам дасталі беларусы замежжа, беларусы Балоніі, беларусы з Нідерландаў. Гэта нам дапамагаюць пратэстанцкая цэрква з Украіны. Ведаеце, гэту акцыю мы зрабілі з Васілём, літаральна кажучы, ходзячы вот так з працянутай рукой, хто што дасць. Свой унёсак у падтрыманне беларускіх дзяцей Варшавы зрабіў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. На ягоныя ахвяраванні для дзяцей набылі галоўны пачастунак лета – марозіва. Для кожнага дзіцянёткі, які знаходзіцца за мяжой, гэта стрэс. Гэта тое, што адарвалі ад радзімы, ад сваіх сяброў, блізкіх, якія там. Гэта падзел, які адбыўся. Але сёння гэта таксама і выклік для бацькоў, бо важна адукаваць. І я думаю, што важна ствараць беларускія школкі, беларускія садочкі. Важна навучаць беларускай гісторыі. Для тых жа сем'яў, якія застаюцца ў Беларусі, як мяркуе адзін з арганізатараў акцыі Васіль Плешкунов, найважнейшай справай становіцца абарона дзяцей ад хлусні. Кажіть своїм дітям правду. Може тихонько на вушка, але кажіть правду. Кажіть тое, що ви ведаєте. Не треба пропаганди, просто кажіть правду. Акцыю для падтрымання маленькіх беларусаў у Варшаве ладзяць 4-й год запар. Сёлета яе вырашылі перанесці з шэлтэра на вуліцу, каб ахапіць як мага болей удзельнікаў. Аліна Скрабунова, Белсат. Да наступнай тэмы. Сілавікі працягваюць атакаваць IT-бізнесмена Паўла Лібера. У красавіку над ім пачаўся завочны працэс па цэлым шэрагу цяжкіх крымінальных артыкулаў. Цяпер пачаліся пагрозы карыстальнікам яго праектаў, прычым выглядае, што аперацыю рыхтавалі загадзя. Следчы камітэт заявіў, што ідэнтыфікаваў больш за 1000 асобаў, якія нібыта зарэгістраваліся ў мабільнай аплікацыі «Новая Беларусь». Ім пагражаюць крымінальным пераследам. У межах расследавання крымінальнай справы удзельнікам экстрэмісцкага фармавання у залежнасці ад ступені ўдзелу ў здзяйсненні злачынства выстаўленыя абвінавачанні, асобныя з іх узятыя пад варту. Яшчэ ў 2023-м «Новая Беларусь» была прызнаная ўладамі экстрэмісцкім фармаваннем. Сёлета ў студзені праект прайшоў рэбрэндынг і змяніў назву на «Свае». Любой человек, который там скачивал, открывал приложение «Новая Беларусь», которое теперь свое, он знает, что им можно пользоваться полностью анонимно, либо если ты хочешь писать в чате ты можешь оставить имейл, и то он просит, чтобы ты его анонимизировал. На старонцы ў Фейсбуку Павел Лібер выказаў меркаванне, што пад пагрозай апынуліся людзі, якія размяшчалі інфармацыю пра свае бізнесы ў аплікацыі «Баймапка», адкуль звесткі падцягваюцца на аплікацыю «Свае». Лібер падкрэслівае, што «Баймапка» – асобны праект для беларускіх бізнесаў за мяжой, ніяк не звязаны з «Новай Беларуссю» ці сваімі. Крымінальнай справе папярэднічала інфармацыйная кампанія. Спачатку 2 пакаяльныя відэа ад карыстальніц «Баймапкі», а 19 траўня на YouTube-канале «Народны рэпартёр» Сергея Пятрухіна з'явілася відэа, у якім 17-гадовы Алексей Бурбіцкі зачытвае з экрану тэкст з абвінавачваннем Лібера ў наўмысным замоўчванні ўзлому, што нібыта адбыўся ў студзені. Примерно в начале апреля мои друзья мне сбросили информацию о том, что личные данные пользователей платформы «Новая Беларусь» тупо слиты в сеть. Это может проверить любой желающий. И скажу вам даже больше, их теперь можно купить. Я лично писал Ліберу, но он меня тупо игнорит. На апублікаваных скрынах якраз можна заўважыць інфармацыю бізнесаў, размешчаных у сервісе «Баймапка». Пры гэтым Павел Лібер сцвярджае, што малады чалавек ніколі не працаваў у іхняй камандзе, але з канца сакавіка актыўна шукаў з ім кантакту, прапановаў супрацу і запрашаў на прэзентацыю свайго стартапу ў Варшаве. Сейчас, вот глядя на эту историю, становится понятно, что была достаточно такая хорошая подготовительная работа для того, чтобы приблизиться к проекту, чтобы можно было говорить, что ты там работал, чтобы это было убедительно. Поэтому он там даже делал какой-то ивент там, в Молодевом хабе вместе с командой «Баймапки». Точнее, там были представители «Баймапки». Журналісты выдання «Наша Ніва» спрабавалі атрымаць каментар ад Алексея Бурбіцкага, аднак той адмовіўся, як і даць пацверджанне факту ліставання з Паўлам Ліберам. Антон Бяздольны, Белсат. Што ж, зараз больш падрабязна ў нашым жывым эфіры абмяркуем гэту сітуацыю з Павлам Ліберам, стваральнікам прыкладання «Новая Беларусь», які зараз з намі на сувязі. Павел, добрый вечар. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру.
Добрый вечер. Вся эта ситуация уже тягнецца з 19 траўня, як можна было пачуць у нашым сюжэце. І, напэўна, вы ўжо за гэты час можаце прааналізаваць, вобразна кажучы, што гэта было. Гэты малады чалавек, які нечакана там у Петрухіна выказвае нічым не абгрунтаваныя абвінавачванні. Па-вашаму, гэта ўсё-такі нейкія эмоцыі нейкага аднаго чалавека ці больш спланаваная кампанія тады, чыя і кім яна спланаваная? Спасибо. Да, мы действительно вместе со СМИ в параллели собирали как-то этот пазл, свою версию истории, и она оказалась гораздо интереснее, потому что, по сути, вся эта история для нас началась еще в начале апреля. Значит, сначала появился файл, в котором было написано, что его можно купить за $3000 на каком-то хакерском сайте, и что там есть данные Новой Беларуси. И как раз вот скриншот из этого файла демонстрирует Алексей у себя в видео. Мне этот файл присылали, я посмотрел, что там действительно какие-то бизнесы, причем даже не с баймапки, это бизнесы из какого-то публичного польского реестра, потому что часть данных там на польском языке, а у нас такого в принципе нет в приложении, и такого нет на баймапке. Это отдельный продукт, и туда все подаются на белорусском либо русском языке. Мы тогда сказали, окей, это точно не наше, если кто-то хочет купить это за 3000, добро пожаловать. Поскольку файл не получил своего должного внимания, появился Алексей. Алексей очень активно стучался в нашу команду с просьбой интеграции его стартапа. Есть даже скриншоты, я их, собственно, передавал и в СМИ, и вашим редакторам. Алексей искал наши контакты по разным чатам, например, там в чате белорусов в Вильне, и мне сбрасывали скриншот об этом. То есть он писал нашим партнерам, то есть его задача была максимально близко подобраться к команде и к партнерам, и, как уже понятно, чтобы потом сказать, что он был частью команды своей и Новая Беларусь. Да, для того, чтобы вот этому файлу придать больше важности и, соответственно, чтобы люди ему сочувствовали, потому что несчастный 17-летний мальчик, который якобы год у нас проработал, а после этого его выгнали за то, что он хотел рассказать правду. Эта история не взлетела, потому что, собственно, Алексей не смог ответить ни СМИ ни на какие комментарии, никак опровергнуть собственно, информацию о том, что вряд ли он у нас работал, если он активно ищет наши контакты. И после этого уже начали появляться покаяльные видео, то есть вся эта операция перешла на следующий этап, когда вышли несколько бизнесов с баймапки и, соответственно, сказали, что к ним приходили и их обвиняли в том, что они являются участниками платформы «Новая Беларусь», следовательно, участниками экстремистского формирования. И после этого мы поняли, наконец, что происходит, что весь этот слив, вся деятельность Алексея и, собственно, все эти покаяльные видео, они отстраивались из того, что Следственный комитет или ГУБОПИК или КГБ, кто-то из них, они, собственно, нашли продукт баймапка, увидели, что там есть публично открытые данные, все бизнесы там публичные, этот продукт не политический, он полностью открытый. И они увидели, что информация оттуда есть в платформе «Новая Беларусь», и решили, что, значит, это и есть «Новая Беларусь». А тут важно понять, что приложение «Новая Беларусь», которое после ребрендинга стало своей, она, в принципе, показывает все данные из открытых источников. Это и новости, и бизнесы, и ивенты, и митапы. И это не значит, что мы контролируем эти источники. Это значит, что мы просто находим публичную информацию и связываем белорусов со всем белорусским. Так, Павел, дякую. Я поделюся, может быть, своим уражением и пытанием, что, здаецца, то, что мы называем силовики, спецслужбы, они з гэтых открытых дадзеных решили зрабіць, не кіём так палкую, зрабіць скандал, просто на фоне зараз, реальных скандалаў, якія ёсць беларускай апозіцыі, яшчэ разок дадаць, можа атрымаць дадатковыя пагоны себе за тое, вось мы зноў нешта выкрылі, и тупо взяли открытые данные с польских сайтов официальных и з гэтага паспрабавалі зрабіць вось такую, скажем, иллюзию, что нечто им просочилось. Так я разумею эту всю ситуацию. Совершенно верно. Вы абсолютно правильно поняли. И на сегодня, вы отчуваете некий, может быть, скажем, адыход от платформы своей, кто-то отписывается, по-вашему, есть, досягнули они гэтага, скажем, психологичного и некого медийного эффекту, ці все-таки после ваших тлумачэнняў стало все зразумела большасці людей?
Ну, во-первых, мы явно скоммуницировали, что это разные продукты, и что те бизнесы, которые приходили на баймапку, если они опасаются за свою безопасность, они могут самостоятельно удалить себя с платформы, я еще раз это подчеркну. У нас не произошло оттока в свое, наоборот, из-за того, что в медиа целую неделю звучало, к нам пришло больше людей, чем обычно. Баймапка, ребята говорили, что у них удалилось какое-то небольшое количество бизнеса, то ли 10, то ли 15. Но я опять же думаю, потому что ситуация наконец стала понятна не только нам, но и силовикам. Потому что вот третье покаяльное видео уже не звучало, как произошел слив, оно звучало как «мне сказали сказать, чтобы вы не размещались где ни попадя», что-то типа такого. То есть очевидно, что людей не за что арестовывать, и людей не за что преследовать. Если силовики хотят получить себе там 1000 незакрытых уголовных дел, это будет очень странно даже для них в том числе. Что ж, дякую, Павел, што патлумачылі яшчэ раз сітуацыю. В нашым эфіры быў Павел Лібер, стваральнік прыкладання «Новая Беларусь». Да наступнай тэмы. Беларусь рыхтуецца прыняць мігрантаў з Пакістану, якія, паводле задумы ўладаў, закрыюць дзіркі ў эканоміцы. Але гасціннасць рэжыму выбарачная. З беларуска-польскай мяжы ў лагер для ўцекачоў і шпіталь вывезлі частку афганскіх мігрантаў, якія захраслі ў нейтральнай паласе, скалечаныя, абязводжаныя і галодныя. Нагадаем, што менавіта менскі рэжым стварыў гэты небяспечны маршрут для мігрантаў. Пра абыходжанне ўладаў з замежнікамі Юлія Цяльтук. На працягу некалькіх гадоў пра мігрантаў з трэціх краінаў у Беларусі казалі толькі як аб праблеме. На згоды рэжыму іх масава падвозілі да мяжы з еўразвязам, ствараючы гуманітарны і палітычны крызіс. А цяпер паварот на 180 градусаў. Прапагандысты і госці іхных праграмаў называюць мігрантаў ратаваннем беларускай эканомікі. Цяпер іх не высяляюць, а запрашаюць на працу ў талерантную Беларусь. Запрашэнне ад працадаўцы, віза, медычная даведка і страхоўка, рэгістрацыя паводле месца перабывання. І можна ўладкоўвацца. Дзяржаўныя тэлеканалы дэманструюць сумленных замежнікаў за станкамі трактарнага заводу, птушкафабрык, піларама, Менскага канвольнага камбінату ды іншых прадпрыемстваў. В сельском хозяйстве работают лучше, чем наши. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў з 2024 года лік мігрантаў вырас амаль у 3 разы да 34 тысячаў. В том числе благодаря трудовым мигрантам все вакансии закрываются. Насамрэч, гэтыя працоўныя рукі рынок праглынуў, быццам не заўважыў. Колькасць вакансіяў у апошнім месяцы вырасла на 9 тысячаў, згодна са звесткамі Дзяржаўнай службы занятасці. Цяпер вакансіяў 209 тысячаў. 150 з іх Лукашенко абяцаў запоўніць рабочымі з Пакістану. Замест беларусаў, якія пакінулі радзіму пасля 2020 года. У фокусе два пытанні: якасці замежных кадраў і бяспекі. Палітолог прапануе параўнаць, хто выехаў з краіны і каго ён збіраецца сюды завесці. З краіны выехалі найбольш актыўныя, найбольш адукаваныя, найбольш прафесійныя кадры. Раней ці пазней канфлікты непазбежныя. Тым больш, што гэта зусім іншая культура, зусім іншыя падыходы да жыцця, да жанчын, да сям'і, да працы. Беларуская дзяржава на справе не такая прыязная для замежнікаў. Пацверджанне таму гісторыя Самлін, грамадзянкі Ліберыі, якая прыехала ў Беларусь паводле студэнцкай візы ў верасні 21-го, а пакінула краіну 3 месяцы таму праз пагрозы і шантажавання. У міграцыйнай службе мне сказалі, што калі я не здолею вырабіць у Ліберыі пашпартоў для сваіх дзяцей, то яны дэпартуюць мяне дадому без дачок. І наступіў момант, калі яны забралі ў мяне маіх дзяцей больш як на тыдзень. Самлін трапіла ў міграцыйную пастку. Калі зацяжарыла першую дачкою, ёй анулявалі студэнцкую візу. Потым адмовілі ў атрыманні прытулку і прызначылі дату дэпартацыі. Каб выехаць з дзецьмі, патрэбныя пашпарты малым, у выдачы якіх адмовіла і Беларусь, і Ліберыя. Прадстаўніца беларускага чырвонага крыжа Жулі ў перапісцы з Самлін перайшла да пагрозаў. Калі квіткі на самалёт зарэзерваваны, але не набытыя, не вернем дзяцей. Дзеці будуць жыць у дзіцячым доме, не ў шпіталі, як цяпер у Беларусі. Вы мусіце пакінуць Назарэт у пятніцу, заўтра, бо не можаце жыць там без дзяцей. Вас пасадзяць у турму і дэпартуюць у Ліберыю без дзяцей.
Я не могу поехать без моих детей. Уратавала Самлін ініцыятыва Hope and Humanity Poland, якая дапамагае уцекачам, што захраслі ў Беларусі. Дзякуючы Малгажаце Рыхарскай сям'ю размясцілі ў польскім лагеры для уцекачоў. Валанцёрка апавяла пра іншыя выпадкі, калі мігранткам пагражалі забраць дзяцей. Były też kobiety z innych stron świata. Былі кабеты з розных краінаў свету, якія заставаліся ў Беларусі нелегальна. Шпіталі прымалі роды, а ўжо пасля адмаўляліся аддаць дзіця да моманту аплаты рахунку. Адразу ж прыходзілі дэпартацыйныя і сацыяльныя службы. Пагражалі арыштам і дэпартацыяй без дзіця у выпадку неаплаты медычных паслуг. У Беларусі няма міграцыйных цэнтраў. Калі парушальнік міграцыйнага заканадаўства не мае грошай ці жадання вяртацца на радзіму, трапляе ў изолятор часовага ўтрымання на тэрмін да года. У них нет родных на территории Беларуси, мы знаем условия содержания в этих изоляторах, то есть у них нету передач, у них нету базовых предметов первой необходимости. Очень редко Красный Крест оказывал им какую-то гуманитарную помощь. Даже когда, например, они в чем-то нуждаются, они не могут нормально выразить это охранникам, понятное дело, охранники тоже не понимают. Туркменістан, Узбекістан, афрыканскія краіны, сектар газа. Нярэдка замежнікі, якім Беларусь выдала візы пасля навучання ці заканчэння працоўнага кантракту, трапляюць ва ўразлівае становішча. Іншыя свядома выкарыстоўваюць Беларусь як шлях на захад. Прапагандыст Вадим Гигин не бачыць праблемы. Наши люди как-то от этого страдают. Кто-то замечает эти потоки афганцев, выходцев из той же Южной Азии, которые идут туда. Нет. Спокойно живем, работаем. А на мяжы Беларусі ў развяз усцяж гінуць людзі. Хоць здавалася б, у сеціве дастаткова інфармацыі пра небяспеку, якая чакае пад плотам. Прыязджаюць праз Расею, грамадзяне Судану, Блізкага ўсходу, альбо наўпрост у Беларусь са студэнцкімі візамі. Самалі, Эрытрэя, Эфіопія. Вельмі шмат бурундыйцаў. Рух не такі вялікі, як у 2021 годзе, але ён ёсць. Беларускі бок змушае людзей скакаць на заходні бок, а там іх ужо скалечаных выцісняюць назад. На латыйскай мяжы апошнім часам няма дня, каб мы не атрымалі інфармацыі пра загінулых. 19 траўня Літва падала на Беларусь пазоў у міжнародны суд ААН у Газе, абвінаваціўшы рэжым Александра Лукашэнкі ў арганізацыі міграцыйнага крызісу, незаконным завозе мігрантаў да еўрапейскай мяжы, ды запатрабавала кампенсацыі 200 мільёнаў еўраў. Магчыма, да пазову Літвы далучыцца Польшча. Юлія Цяльпук, Белсат. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайцеся і чытайце. Таксама назірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu. А ўжо зараз прэзентуем артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня рыхтавалі нашы калегі. Белсат онлайн праз імгнення. Больш за 3 гады дзейнічаюць санкцыі на шмат якія, некалі вельмі прыбытковыя, пазіцыі беларускага экспарту. Вось толькі некаторыя падсанкцыйныя беларускія тавары працягваюць знаходзіць на рынках Заходняй Европы. Казахстан застаецца рэкардсменам экспарцёраў драўніны. Журналіст нашага тэлеканалу Арсен Руденко вырашыў разабрацца ў гэтых анамаліях і падрыхтаваў расследаванне пра абыход санкцыяў. Нядаўна ў Вялікай Брытаніі выявілі, што амаль палова экалагічна чыстай бярозавай драўніны паходзіць з Расіі або Беларусі, а зусім не з Польшчы, Украіны і Латвіі, як было заяўлена ў дакументах. Гэта зачапіла нашага калегу, і ён вывучыў звесткі пра імпарт драўніны ў Вялікай Брытаніі за апошнія 10 гадоў. Выявілася, што пасля 2022 года, калі на гэты тавар увялі санкцыі, суседкі Беларусі рэзка павялічылі экспарт драўніны і вырабаў з яе, што пацвярджае меркаванне пра абыход санкцыяў з дапамогай перарэгістрацыі краінаў паходжання тавараў. Цалкам расследаванне журналістаў Белсату можна пачытаць на нашым сайце belsat.eu. На гэтым тыдні споўнілася 5 гадоў з моманту затрымання апазіцыйных лідараў Сергея Ціхановскага і Міколы Статкевіча. Тады ўлады спрабавалі пазбавіць пратэставана настроеных людзей іхніх лідараў, аднак не ўдалося. Фальсіфікацыі выбараў выклікалі масавае абурэнне і самыя вялікія пратэсты ў сучаснай гісторыі Беларусі. Журналісты нашага парталу пагаварылі са сведкамі тых падзеяў і палітычнымі аналітыкамі пра значэнне і вынікі той зачысткі.
Палітолог Валер Карбалевіч выказаўся пра мінусы і плюсы затрыманняў найбольш яскравых актывістаў беларускага пратэсту. З плюсаў Карбалевіч называе большую самаарганізацыю людзей, але мінусаў у тых затрыманнях, на ягоную думку, было нашмат больш. Самым важкім з іх эксперт лічыць той факт, што ў крытычны момант не было каму кіраваць масай людзей. У выніку гэта паўплывала на пратэст і яго заціханне. З ім згодныя і іншыя апытаныя эксперты. Таксама яны падзяліліся сваімі меркаваннямі адносна таго, ці пойдзе ўлада на вызваленне сваіх самых вядомых апанентаў. Матэрыял «Пратэст без лідараў» можна пачытаць на старонцы belsat.eu. Пакуль Пуцін здзіўляецца зніклай у нашай краіне бульбе, а Лукашенко абяцае накарміць расейцаў, правда, праз некалькі гадоў, у Беларусі пачала знікаць і гародніна. І калі раней улады і прапаганда спрабавалі пераканаць беларусаў, што пустыя паліцы міраж, то цяпер знайшлі іншы метад. Які? На гэта пытанне адказвае ведоўца праграмы «Атмасфера» Александр Кнырович, якую вы можаце паглядзець на канале Belsat News. Калегі з YouTube-рэдакцыі падрыхтавалі для вас відэаскарот. Вось такія польскія яблыкі, бульбу, цыбулю і капусту будзе купляць Беларусь. Наш урад адмяніў сваю забарону на куплю гародніны ў краін з недружалюбнага захаду. А чаго гэта ён так? Таму што без польскіх яблык і без цыбулі, і без бульбы развязаць сённяшнія праблемы аказалася немагчыма. Вось такія вынікі кіравання сельскай гаспадаркай за 31 год. Некалі паводле адзення можна было дакладна вызначыць месца, дзе той ці іншы беларус ці беларуска жыве. У кожным рэгіёне была унікальная традыцыя, часам і вельмі адметныя элементы адзення. У жанчын найчасцей гэта быў галаўны ўбор. Пра адзін з іх у сваёй праграме «Нітка-зорка» распавядае Кацярына Ваданосава. Цалкам выдання глядзіце на нашым YouTube-канале, або самыя цікавыя фрагменты на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Што такое каптур? Каптур – гэта невялікая шапачка з адразным абадком, які закрываў вушкі. Да вушак мацаваліся доўгія каляровыя прыгожыя стужкі, а самі вушкі маглі ўпрыгожвацца бісерам, пацеркамі, аплікацыяй, вышыўкай. Унутры вушак магла быць таксама белая гафраваная тканіна, якая сцягвалася пасродкам маршчэння. І менавіта такія шапачкі-каптурыкі насілі жанчыны ў тых рэгіёнах, якія мы сёння называем панямонне. Лета – час вакацый і падарожжаў, але не все любяць бавіць вольны час актыўна. Камусь даспадобы правесці адпачынак за добрай кніжкай. Інтэрнэт-рэдакцыя супольна з праектам «Жывятэка» зрабілі падборку з самых гарачых навінак. У яе ўвайшлі 7 кніг. Ахапіць паспрабавалі ўсе жанры літаратуры. Для аматараў дэтэктываў аўтары падборкі прапануюць наступны прыпынак «Смерць» Камілы Цень. Гэта працяг захапляльнай гісторыі пра кантралёрку Зінаіду, якая насамрэч ніякая не кантралёрка. Гістарычную літаратуру прадстаўляе альманах Паўла Валатовіча #IMBY. Гісторыя Беларусі ў людзях, падзеях і фактах з 1991 да 2005 года. І не абмінулі бестселер апошняга месяца «Слон» Сашы Філіпенкі. Цалкам з падборкай можна пазнаёміцца ў тэлеграм-канале нашага тэлеканалу. Дзякуй, што былі з намі гэтую гадзіну. За развіццём падзеяў сачыце ў нашых праграмах іншых. Для вас працаваў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.